Вялікім постам святкуюць сырніцу, сырную сядміцу. Менавіта так з прыходам хрысціянства пачалі называць старажытнае паганскае свята масленіцу. У тыя часы яна сімвалізавала новалецце, бо адзначалася акурат паміж зімой і вясной. Так што мы з вами паласуемся блінамі ды аладкамі і, натуральна, падсілкуемся духоўна. Тым больш што ў Ельскім раёне ўжо ўпрыгожваюць калодкі для адпаведнага рытуалу і майструюць галоўны сімвал свята — пудзіла масленіцы, каб усёй вёскай пакатаць яго на конях. Усім мае вітанні. А сёння у нас масленка, масленка, ой, я рана, масленка, масленка, а з-пад куста ластаўка, ластаўка, ой, я рана, ластаўка, ластаўка. А у нас сёння масленка, масленка. Ой, ля-лё, рана, масленка, масленка. А з-пад моста ластаўка, ластаўка. Ой, ля-лё, рана, ластаўка, ластаўка. Сядзіць яна высока, высока. Ой, ля-лё, рана, высока, высока. Бачыць яна далёка, далёка. Ой, ля-лё, рана, далёка, далёка. Што у вёсцы дзеецца, дзеецца? Ой, ля-лё, рана, дзеецца, дзеецца. Дзевяць хлопцаў жэняцца, жэняцца. Ой, ля-лё, рана, жэняцца, жэняцца. Дзевяць дзевак венчаюць, венчаюць. Ой, ля-лё, рана, венчаюць, венчаюць. А у нас сёння масленка, масленка. Ой, ля-лё, рана, масленка, масленка. А ў саду садочку гуляў зайчык, сваімі ножкамі чабірайчык. Каб я так ножкі мала, каб я так прыбірала, як той зайчык, як той шэры, як той белы. Ух! Скажу вам, кожны дзень масленічнага тыдня меў сваю назву. Так чацвер называўся разгуляй. Святкаванні разгортваліся ва ўсю моц. І старыя, і малыя выходзілі на вуліцу, ладзіліся гульні, забавы, штурмавалі снежныя гарадкі, каталіся на конях. Пятніца звалася Цешчыны вячоркі. Сваякі ішлі ў госці на бліны, якія, самі ведаеце, сімвалізуюць сонца. У вёсцы Казлы выпяканне бліноў уяўляе дзіўны рытуал, які спалучае хрысціянскую малітву з язычніцкімі замовамі. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Хай раб Божий Василь наедается, напивается, а як наестся, хай есть его туга по родным доме, хай по семьи своей сумуе, дачушку мою Людмилку хай милуе. А калі по вулице похаджвае, каб в чужие ворота не заходил, у чужие в окна хай не заглядвае. Хай туга яго по родным доме томіць у дзень о поўдні, у ночы о поўначы, каб ён любіў сваю сям'ю і нікуды ад яе не адлучаўся. Ад гэтага часу і прысна во векі вякоў. Не спявалі, не гулялі, не спявалі, не гулялі, зялёнаю гаю кацяку. О, красная девица! Уже прошла метелица. Тесто мешается, печи блины выпекаются, а те молодая девка замуж собирается? Лепш я от вас блинцами откуплюся, чем на плоте мотать ногами. А ну давай блинцы! Мужики, а ну подходи, блины, будем тестоваться! О, блины хорошие! Ага. Я на нашей улице, я на нашей улице усі хлопці, розбойці, усі хлопці, розбойці. Усі хлопці, розбойці, усі хлопці, розбойці, вбили жабу на колодці. Як на нашай вуліцы, як на нашай вуліцы, усе хлопцы разбойцы, усе хлопцы разбойцы. Хадзіла, ключы загубіла. Ключы залатыя, ленты колерныя. Раз, два, не зявай, а бяжы, даганяй. Чтоб больше давала соку и весну, и лето, зеленела ды цвела. Каб было дзе птушачкам гнездзечкі віць, ды весну вітаць. Кідайце, жанчыны. Маштабна, з размахам святкуюць шырокую Масленіцу на Гомельскім Палессі. Мы ж з вами пакуль рушым услед за сонцам у Палесе цэнтральнае, а дакладней, у Любанскі раён. Тут з асаблівым клопатам грэюць карані бярозы, каб хутчэй вясна прыйшла. Дарэчы, раней Масленіцу святкавалі ажно месяц, а не тыдзень. Як я і казала раней, масленічны тыдзень завецца сырным. І менавіта на Любаншчыне захаваўся звычай кідаць сыр на бярозу. Кідайце, жанчыны, сыр на бярозку, каб птушкі прыляцелі ды пачаставаліся. Хай птушачкі прыляцяць і на крыльцах вясну прынясуць. Таму ж табе масленка, да не 7 нядзель. Ой, лі, люлі, да не 7 нядзель. Чаму ж табе масленка, ды не 7 нядзель? Ой, люлі, люлі, ды не 7 нядзель. Спамажы, Божа, на вясну гукаць. Ой, люлі, люлі, на вясну гукаць. Ой, вясна красна, што ты нам прынесла? Ой, люлі, люлі, што ты нам прынесла? Усім хлопчыкам дай па дудачцы. Ой, люлі, люлі, дай па дудачцы. Усім дзевачкам дай па стужачцы. Ой, люлі, люлі, заплятаць косы. Усім дзетачкам дай па блінчыку. Ой, люлі, люлі, яшчэ й па сырочку. Ой, гару, гару ясно, ой, гару, гару жарко. А чаго ж ты гарыш? Хочу красную девицу. А якую? Тебе молодую. Эй, народ, сюды хутчэйка, тут чакае вас батлейка, сама масленіца з намі, ды са смачнымі блінамі. Ой, бліны, моя ты люба, не бліны, а цуд, голуба. Можна мне яшчэ узяць? Не займай, вось прыйдзе зяць, тады з ім і будзеш есці. А по 100? Дам і по 200. Дзяўчаты, а давайте зараз пойдзем на блінцах паварожым, пра свой лёс даведаемся. Растаплю гарачым блінам снег і лёд, каб хутчэй быў вясны прыход. Растаплю гарачым блінам снег і лёд, каб хутчэй быў вясны прыход. Растаплю гарачым блінам снег і лёд, каб хутчэй быў вясны прыход. Дзяўчаты, мой блін далей усіх паляцеў. Я ў гэтым годзе першая замуж выйду. Падыходзьце, частуйцеся. Нядзеля завершвае ўвесь масленічны тыдзень. Наконадні Вялікага посту народ спрабуе скарыстаць любую магчымасць павесяліцца ды пачаставацца. У Казлах пад Ельскам ладзяць традыцыйную батлейку. А ў Рачэні пад Любанню дзеўкі, як вядзецца, варожаць на замужжа на блінах. Кульмінацыя свята паўсюдна з'яўляецца спальванне пудзіла масленіцы. Справа ў тым, што для нашых продкаў гэты час быў своеасаблівай рытуальнай мяжой паміж лютай сцюдзёнай зімой і лагоднаю цёплаю вясною. Таму імкнуліся пазбаўляцца ад усяго старога, паношанага, непатрэбнага праз ачышчальны агонь. Весна, весна на колодку, не напала на сорочку. У-у-у! Весна, весна на припечку, не напрала на свиточку. У-у-у! Весна, весна на печи, не напрала на плечи. У-у-у! Весну чує, волбу чує, весну чує, ворон краше сира хоче. А чаго ж ты не жанаты? Ці дзяўчыну прыгожую не знайшоў? А яму, мабыць, падабаецца бабылём хадзіць. Вось табе ад мяне шлюбны амулет. І навошта мне эта абраза? Што мне рабіць з ёю? Хочаш зняць калодку? Адкупляйся. Крыху раней мы назіралі уласцівы масленічным святам абрад валачэння калодкі. У Казлах ад хлапцоў адкупаецца незамужняя дзеўка, каб тыя не пасадзілі яе на плот. А вось на Любаншчыне нежанаты хлапец ходзіць з паленам да тае пары, пакуль належным чынам не адплоціць дзяўчатам. Масленіца завершылася, і мне застаецца вам сказаць: зіма ўжо ў мінулым, прыспеў час гукаць вясну. Менавіта на гэтым абрадзе мы сустрэнемся ў сакавіку. Буду чакаць, спадзяюся, вы таксама. Убачымся. Зима с летом встречается, зима с летом встречается, лето у зимы пытается. Як ты, зимка, зимовала, як ты, зимка, зимовала, ці людей не баловала. Зима лету отказала, зима лету отказала, что людей не баловала. Всіх була опранала, всіх була опранала, всім людям здоров'я дала. Кап у поле работали, кап у поле работали, под сенёшком не лежали. А каб сеяли пшеницу, а каб сеяли пшеницу, яшчэ всякую пашніцу.